Шчасце мае пах свой асаблівы, водар яго лёгка распазнаць. Толькі асцярожна і беражліва шчасце сваё трэба захаваць. Не згубіць яго ў кругазвароце, не прадаць, не абмяняць, пільным быць на павароце, каб не давялося зноў шукаць. Шчасце пахне дажджлівай вясною, свежасцю зялёнай лістоты, светлай раніцай, вячэрняй цішынёю, калі стомлена ідзеш з работы. Шчасце пахне водарам лугоў і мядовым яркім суквеццем, хлебным і духмяным каласком, дзе гуляе і калыша вецер. Шчасце пахне жоўтым лістападам, калі лісце кружыць над зямлёй. Восень, мне здаецца, вельмі рада падарыць свой водар нам з табой. Шчасце пахне бялюткім снегам, чысцінёй марознага паветра, а сняжынкі лёгкім сваім бегам разносяць шчасце з дапамогай ветра. Шчасце пахне сцюдзёнай вадой, што з крыніцы роднай ліецца. Хіба ж толькі у мяне адной шчасцем Беларусь моя завецца.